Наша краіна вельмі багата сваімі звычаямі, традыцыямі, людзьмі. Нашы продкі славіліся рамёствамі, добрасумленнай працай, жылі ў паразуменні з прыродай, таму і пакінулі пасля сябе шмат прылад працы, незлічонае мноства вырабаў сваёй творчасці, амаль усе яны з прыродных матэрыялаў. З часам забываецца ўсё, сціраюцца адбіткі чалавечых лёсаў, ператвараюцца ў пыл вынікі чалавечай дзейнасці, думкі, мары. Вось за гэтымі кроснамі стагоддзі таму сядзела Сакула Алена Мікалаіўна. Цераз яе рукі прайшлі тысячы кіламетраў льняной ніткі. З усіх бакоў гэты станок абмацаны яе мазалістымі працавітымі рукамі. Гэты станок не проста музейны экспанат, ён носьбіт памяці. Ён памятае усе жыццёвыя гісторыі сваёй гаспадыні, усе яе песні, што яна спявала зімовымі вечарамі, седзячы пры свечцы за ім. Станок таксама захаваў адбіткі рукі майстра. Калі дакрануцца да яго і прыслухацца да сваіх адчуванняў, то можна адчуць цеплыню тую, што ўлажыў у яго чалавек. Тут подых чуецца сапраўднай даўніны, сабраны тут мінулага адбіткі, каб захаваць, не адчуваць віны, свайго народу не згубіць здабыткі. Тут вы зможаце не толькі спыніцца ад хуткіх плыўняў паўсядзённасці, але яшчэ і адчуць яднанне з мінулым. Нехта пачуе бабуліну калыханку, забытую з далёкага дзяцінства. Іншаму пашанцуе пачуць сівыя гісторыі ткацкага станка.